Прывітанне, шаноўнае спадарства! З вами Мікіта Моніч, вы на канале Каля культуры. Тут я распавядаю аб сусветным ды беларускім мастацтве без пагарды ды прыдыхання. І нагодай для сённяшняга відоса стала імпрэза, што некалькі тыдняў таму адбылася ў музеі вольнай Беларусі ў Варшаве. Музей гэты быў створаны ў 2022 годзе і займаецца зборам артэфактаў, звязаных з нашай спробай дамагчыся свабоды, што пачалася ў 2020 годзе. Адносна нядаўна на YouTube, дарэчы, выходзіў шэраг дакументальных стужак пра артэфакты з гэтага збору. Раю вам іх паглядзець, але, як вы разумееце, гаворка і ў гэтых стужках, і сам музей, ды і гэты канал, гэта гаворка аб адных толькі ж экстрэмістах, што на экстрэмісце сядзяць і экстрэмістам паганяюць. Таму глядзіце ўсё гэта асцярожненька. Тое самае тычыцца і лайкаў, і падпісак. Калі ласка, беражыце сябе. Сардэчна запрашаем у музей вольнай Беларусі. Ён збірае экспанаты найноўшай гісторыі Беларусі, але месціцца цяпер у Варшаве. Гэта можа падацца дзіўным, але калі маеш справу з гісторыяй Беларусі, блытаніны заўсёды багата. Але ж не пужайцеся. Зараз будзем разбірацца. Ну дык вось, у музеі вольнай Беларусі, акрамя розных імпрэзаў, адбываюцца яшчэ мастацкія выставы. Вось, напрыклад, выстава «Крок насустрач». Выстава твораў Ніны Маргаевай, добрай мастачкі, дзіцячага і дарослага мастацкага педагога і шчырай беларускі, якой пасля вымушанай эміграцыі з краіны тэрмінова спатрэбілася дапамога з-за рэдкай і цяжкай хваробы. Таму, па-першае, я хачу выказаць словы падтрымкі Ніне Маргаевай і заклікаць вас, шаноўнае спадарства, звярнуць увагу на яе сітуацыю. У апісанні да відэа ёсць спасылкі самага верху з падрабязнасцямі гэтай гісторыі і з варыянтамі таго, як можна падтрымаць Ніну. І акурат зараз, калі ласка, спыніце відэа і прайдзіце па спасылцы, ды прачытайце яе гісторыю. І нават калі вы ўжо не вернецеся да відосу, галоўная ягоная мэта будзе выкананая. А калі вернецеся, то буду вельмі ўсцешаны. Бо гэта гісторыя пра салідарнасць, але яшчэ і пра мастацтва. Я вас пачакаю. О, вы ўжо тут? Добра. Дзякуй вялікі. Пагналі. Як вы, пэўна, памятаеце з папярэдніх эпізодаў, усе людзі падзяляюцца на дзве групы. Тых, хто падзяляе людзей на дзве групы, і тых, хто гэтага не робіць. Я відавочна з першых. Таму, вельмі моцна спрошчваючы, сцвярджаю, мастакі бываюць праграмныя ды серыйныя. У першых атрымоўваюцца творы, кожны з якіх існуе, калі не зусім асобна, то ў значнай ступені самастойна. У іх ёсць пэўны сюжэт, тое, што там адбываецца. Пэўная гісторыя, якая пачынаецца, мабыць, цягнецца і скончваецца. У серыйных жа заўсёды ёсць матыў. Так, матыў, да якога яны раз за разам звяртаюцца. І тут, канешне, карціць узгадаць імпрэсіяністаў, з якімі ўвогуле асацыюецца само паняцце матыва, так у жывапісе. Таго ж Клода Мане, напрыклад, з ягонымі таполямі ці фасадамі руанскай катэдры. Вось як ён змагаўся з гэтым фасадам, які кожную чвэрць гадзіны мяняў свой колер, вераломна адлюстроўваючы промні святла то так, то гэтак. Ці вось, напрыклад, ягоны напаўкалега па мастацкай ідэалогіі Эдгар Дега. Той таксама маніякальна, і гэта не вобразны выраз, насамрэч, літаральна, маніякальна, маляваў ды маляваў сваіх танцоўшчыц ды жакеяў, а ўсё каб ухапіць мікрарух, самую ягоную сутнасць. Окей, вы мне скажаце, мабыць, гэты прыклад з імпрэсіяністамі занадта банальны. Узгадай што-нибудь лепшае, больш арыгінальнае. І я адкажу, канешне, давайце. Узгадаем іншага ультраспецыялізаванага мастака, кітайца 11 стагоддзя, Вэньтуна, майстра бамбука. Як мы ведаем, што б мы не рабілі ў гэтым жыцці, заўсёды ёсць
азіят, які робіць гэта значна лепш, прычым з заплюшчанымі вачыма. Што тычыцца Вэньтуна, то ў пэўны момант свайго жыцця ён пасяліўся ў бамбукавым гаі, каб маляваць бамбук адразу як прачнуўся. І ягоныя сучаснікі пісалі, што ён нават мог пісаць 2 розных кампазіцыі з бамбукам адначасова, рознымі рукамі. Окей, а калі Вэньтун занадта экзатычны, і ўвогуле старажытны, ўсё ж такі там тысячагоддзя таму, як ён жыў, то давайте ўзгадаем вялікага французскага мастака Поля Сезана. Ён таксама паслядоўна адстойваў думку, што лепшая ягоная мадэль – гэта гара Сент-Віктуар. І напісаў яе 87 разоў. Кожны раз намагаючыся зразумець самую сутнасць рэчаіснасці, ды яе структуры на асобна узятым прыкладзе гэтай самай гары. А калі надвор'е было не вельмі, то можна было пабудаваць нацюрморт з кветкамі ці грушамі, бо ў гэтых мадэлях што добра? Складаная структура, прыгожы колер і самае галоўнае, яны не верцяцца, не стамляюцца, пазіруюць столькі, сколькі трэба, і ім не трэба плаціць. І вось я прапаноўваю адзін прыклад, другі, трэці. А вы мне такі адказваеце: чакай, а як жа Ніна Маргаева? Ты ж пачынаў-то з яе твораў, так? Так, пагаджуся, вы маеце рацыю. Але калі я гляджу на яе творы, то ўсе гэтыя думкі і імёны з'яўляюцца ў маёй галаве. І Вэньтун, і французы, і яшчэ процьма іншага добрага мастацтва. Бо Ніна Маргаева, як мне падаецца, працуе на тым жа самым полі. Ці, мабыць, нават у той жа самай лізе. На жаль, я ніколі не бачыў шмат яе твораў жыўцом, так, каб яны былі побач адзін з адным. Але нават калі я гляджу на гэта праз экран, то хочацца гартаць тэчку з выявамі далей і далей. Бо твор мастацтва – гэта не сюжэт. А што гэта? Ну, не хочацца ўжываць слова «вайб». У выпадку серыі Маргаевай лепей выкарыстаю іншы англіцызм, такі сабе таймлапс. І мне хочацца паспрабаваць узнавіць гэты эфект, даўшы слова самой мастачцы. Вось кавалак з яе вітальнай прамовы на адкрыцці выставы ў музеі вольнай Беларусі ў кастрычніку 2024 года. Шаноўныя сябры, рада вітаць вас усіх на адкрыцці маёй выставы «Крок насустрач». На жаль, сама я не магу прысутнічаць на адкрыцці, але мае працы зробяць гэты крок за мяне. На выставе прадстаўлены працы з 2 праектаў і этюды. Першы праект распачаўся ў 2019 годзе і доўжыўся 3 гады. Ён мае назву «Жыццё на 5-м паверсе». У гэты час я пераехала жыць на 5-й паверх дома нумар 8 па вуліцы Ламаносава ў Менску. Гэта быў час абнулення і час пошуку таго, што нязменна. І праект стаў маім інструментам. У гэты час я знайшла свой матэрыял, мову і вобразы. Я малявала з вакна кожны дзень без пропускаў. Усё той жа краявід. Змянялася я і станы прыроды, змянялася кропка маёй увагі. У нейкай ступені гэта нагадвала рытуал повязі унутранага і знешняга. Так як знешне змянялася, то ў праекце з'явіліся падтэмы: кветкі мінулага лета, крэслы, усё як рэфлексія на падзеі ў маёй краіне. Другі праект быў распачаты ў Варшаве летам 2022 года. Ён мае назву «Полюбіць Варшаву за 100 дзён». На жаль, ён не быў скончаны. Яшчэ раз дзякую за ўвагу да маёй творчасці і прыемнага прагляду. І калі я гляджу на творы Маргаевай, я гатовы глядзець на іх як серыямі, так і паасобку. І добра магу сабе ўявіць, як яе твор вісіць у прасторы жытла, як яшчэ адно акно. Дарэчы, ці не самае змястоўнае акно. І тое, што я прачытаў пра аўтарку, добра ўкладаецца ў маё ўспрыняцце яе твораў. І пленэры, і педагагічная схільнасць, і тыя дэмакратычныя погляды, што яна дэкларуе, і той факт, што пасля 2020 года беларускія серыі вымушана змяніліся на Варшаву за 100 дзён. Усё гэта добра ўкладаецца ў адзіны, цэльны і вельмі годны вобраз. І вам можа падацца, што гісторыя, што я сёння распавёў, даволі сумная.
Але з гісторыяй пра асабістую драму ды індывідуальную творчасць, я ўпэўнены, яна можа пераўтварыцца ў нешта большае. Пытанне толькі ў тым, як адгукнецца яна ў кожным, хто пабачыў творы Ніны ды пачуў яе словы. Няхай не наўпрост на свае вочы, няхай не наўпрост з яе вуснаў. Гэта першы крок. І хто сказаў, што ён павінен быць апошнім? Таму нагадаю, што ў апісанні да відэа ёсць спасылкі на тое, як можна падтрымаць мастачку. А мне застаецца толькі развітацца. Беражыце сябе, трымайцеся сваіх, дапамагайце і рухайцеся наперад. Добрага вечара і жыве Беларусь. Пока-пока.